Добрый вечер. С вами канал Свобода Премиум. Я Юрий Дракахруст. А таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі гэта палітычныя аглядальнікі радыё Свабода Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Вітаю. І Віталь Сиганков. Віталь, добрый вечер. Добрый вечер. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта, зразумела, пасяджэнне вышэйшага савету саюзнай дзяржавы. Такое сёння адбылося в відэафармаце і на якім былі зацверджаныя, падпісаныя 28 саюзных праграмаў. Мы з вами глядзелі прямую трансляцыю заявы Александра Лукашенко, Владимира Путина, іншых чыноўнікаў двух дзяржаваў. Якое ваше агульнае ўражанне, якая ваша агульная ацэнка таго, што сёння адбылося? Валер. Ну, паводле статуту, паводле статусу, вышэйшы дзяржсавет саюзнай дзяржавы – это такі вышэйшы орган этой структуры, і ён павінен як бы працаваць, ну, скажем так, менавіта паводле свайго статуса. Я хочу нагадаць, што апошні раз паседжанне вышэйшага дзяржсавета адбывалася 9 чэрвеня 2018 года, больш 3 гады таму, прычым у Менску. Вось. І хаця паводле статуту гэты вышэйшы дзяржсавет павінен зацвярджаць гадавыя бюджэты саюзнай дзяржавы, кожны год заслухоўваць саўмін саюзнай дзяржавы пра выкананне нейкіх праграм, нейкіх даручэнняў. І сам факт, што вось 3 з нечым гады такога паседжання не было, нарэшце яно адбылося і прайшло цягам гадзіны, і такім вельмі фармальна-рытуальным фармаце, ну, вельмі шмат кажа пра не толькі пра гэты орган, но і пра саму структуру саюзнай дзяржавы. Вось. Ну, это першае. Другое. Былі пэўныя чаканні, што можа адбыцца скандал. Скандалам было б тое, што 4 лістапада не адбудзецца паседжанне вышэйшага дзяржсавета. І другое, скандалам было б, калі б на гэты форум не быў бы вынесены вось гэтыя 28 саюзных праграм. Ну, але ўсё прайшло паводле плану, можа не зусім паводле плану, но ва ўсякім разе і паседжання не перенеслі, і 28 праграм зацвердзілі. Вось. Таму на тле тых напружанняў, якія былі апошнія тыдні перад гэтым паседжаннем, ну, я думаю, што ў прынцыпе як бы рытуал быў выкананы, і бакі засталіся ва ўсякім разе вонкава задаволены і публіка. Віталь, і ваша ацэнка не толькі, так бы мовіць, спектаклю, які мы ўбачылі, хаця і гэтага таксама, але і самой па сабе падзеі. Ну, вот 28 праграмаў, Лукашенко сказаў, 3 гады працавалі, і вось зараз паводле яго мы приступаем да перазагрузкі сумеснай эканамічнай прасторы. Вот як это будзе адбывацца, якое значэнне мае тое, што сёння падпісана. Ну і вот тое пытанне, якое я вынес у загаловак нашай гутаркі, ці здаў Лукашенко суверэнітэт? Ваш адказ. Ну, я сапраўды думаю, варта падзяліць і без вашага пытання сапраўды адказ на гэтую тэму на 2 аспекты, такі тактычны і стратэгічны. Тактычны – гэта вось канкрэтная сённяшняя падзея, падпісанне гэтых праграм. Можна сказаць, дарэчы, кінуць рэпліку, што раней назывались дарожныя мапы, і пры ўсім, ну, скажем, можа быць, недастатковым уже значэнні такіх чыста лексічных нейкіх варыянтаў, але гэта былі мапы кудысьці, там, па прасоўванню кудысьці.
А теперь они союзные программы, якія, ну, як бы все, подписаны и кропка. Это уже не мапы по прасоўванню далейшай інтэграцыі. Так што змена нават дорожных мапаў на союзныя праграмы таксама азначае, мне здаецца, нейкае іх, ну, такое выхалашчэнне, прыніжэнне іх сутнасці. І, ну, пагаджуся з Валером, што не то, што многія чакалі скандала, но гэтыя кіраўнікі гэтых дзяржаў давно уже пацвердзілі, што такі момант яны могуць абменьвацца, ну, калі не ударамі, то уколамі. Яны абменьваліся актыўна уколамі, не сваімі вуснамі, а вуснамі сваіх падначаленых прапагандыстаў, але ўжо перад самым падзеяй яны гэтыя уколы, скажем так, прыменшылі, і все скончылася тым, што ніякага скандалу не было, ну, як і, в прынцыпе, варта было чакаць. Гэта каротка тактычнае. Што тычыцца больш стратэгічнай ацэнкі, то, канешне, ну, вот гэты в шырокім сэнсе, в сэнсе стратэгічным сэнсе погляду гісторыі, погляду на гады, гэта, ну, чарговае змяншэнне, безумоўна, беларускага суверэнітэту. В тым сэнсе, што Расія сапраўды не спяшаецца, яна саступае нейкім наскокам, нейкім выбрыкам Лукашэнкі, якіх у яго, дарэчы, ну, пасля 2020 года стала намного менш магчымасцяў палітычных і, відаць, жадання. Мы вот літаральна да гэтых апошніх уколаў пасля жніўня 20-го мы бачым толькі, як Лукашенко прагінаўся і зусім пагаджаўся, вось, і відавочна залежнасць яго ад Москвы павялічылася. Все гэта закончылася гэтым падпісаннем, якое, конечно, не мяняе там нічога стратэгічна, якое не мяняе там адносіны да эканомікі. Я думаю, гэта яшчэ падпісанне па кожнаму там документу, кожнае міністэрства потым можа даказваць, што мы мелі на ўвазе гэта, мы мелі на ўвазе гэта, калі будзе вышэй дана нейкая, ну, скажем, праграма, ацэнка, задача, напрыклад, не падпарадковаць там беларускае падаткавае заканадаўства пад расійскае, то яны знойдуць нагоду. Я не думаю, што гэтыя вось цяпер падпісанне яны радыкальна зменяць нейкую эканамічную палітыку той улады, якая хоць нелегітымна, але застаецца ў Беларусі, і яна будзе праводзіць сваю эканамічную палітыку, не гледзячы на гэтыя падпісанні. Але вот такім шырокім стратэгічным сэнсе, так, безумоўна, гэта далейшае абмежаванне стратэгічнае беларускага суверэнітэта, абвязванне яго вот тымі шматлікімі ніцямі, якія ёсць цяпер ад ваенна-стратэгічнай да чыста ваеннай, да эканамічнай сферы. І мы бачым, што, ну, в эканоміцы гэта рэч, которую Лукашенко калісьці ставіў задачу афіцыйна, што трэць павінна быць эканомікі, ну, экспарту на Еўропу, трэць на Расію, трэць на астатнія краіны. Зараз гэта і блізка няма, каля 48-50% завязана на Расіі. Гэта дастаткова стабільная лічба, нідзе такой залежнасці няма ні ў якай іншай краіны. І гэта, безумоўна, абазначае, ну, пэўна, ну, паўтаруся, банальная рэч абмежавання беларускага, в тым ліку эканамічнага суверэнітэту. Наступная тэма – это як бы кантэкст, якім адбывалася гэтае пасяджэнне. Ну, першапачаткова меркавалася, што Пуцін прыедзе ў Менск. Але насамрэч сёння Пуцін зрабіў вельмі нечаканы жэст. Ён прыехаў у Севастополь. І там зрабіў шэраг заяваў, прынамсі, што Крым і Расія заўсёды назаўжды будуць разам. І менавіта з Севастополя ён і удзельнічаў в гэтым самым вышэйшым савеце. І як бы яго словы, яго пазіцыя, яго палажэнне, яно як бы наклалася ў пэўным сэнсе і на Лукашэнку. Тут в пэўным сэнсе Лукашенко як бы прызнаў, падтрымаў тое, што Крым належыць Расіі. І, дарэчы, прагучала некалькі яго заяваў Лукашэнкі, калі ён сказаў, што перадайце прывітанне крымчанам, яны павінны разумець, што яны не адны, мы все побач, мы будзем трымацца і дапамагаць адзін аднаму, а напрыканцы уже просто цэлы спектакль разыграў, што Владимир Владимирович, а вы ж збіраліся меня ў Крым запросіць, а што ж вот зараз адны паехалі, а мяне не запросілі. Виталий, вот в чем сенс этого спектакля и Лукашенко, и Путина? И вот этот контекст, створенный Путиным, от якого Лукашенко, видать, не мог адмовиться, ці означае ён, что да, вот Беларусь де-факто вуснамі Лукашенко признала
приналежнасць Крыму да Расіі, прызнала тыя словы, якія за некалькі гадзінаў да таго прыгучалі з вуснаў Пуціна в Севастополі. Ну нет, гэта аўтаматычна так не азначае. І Лукашенко, безумоўна, вот калі Пуцін яго зацягнуў у гэты кантэкст, як вы сказалі, а можна сказаць, в гэтую пастку, так, што на 4-го ўжо прызначана, не адмяніць немагчыма, гэта был бы скандал, і ён вядзе гэта з Севастополя. Але, ну, умоўна скажем, можна потым, так сказаць, при жаданні лукашэнкаўскія такія прапагандысты могуць патлумачыць, ну якая розніца, з Севастополя ён вядзе гэтую размову Пуцін, з Масквы ці Санкт-Петербурга, ён бы мог нават не з тэрыторыі Расіі, можа быць, тэарэтычна весці адкуль-небудзь з іншага часткі свету мог падпісваць гэтыя пагадненні. То бок тут, фармальна кажучы, канешне, гэта нічога не азначае. Але фармальнасць это адно, але менавіта стварэнне такога кантэксту, такой палітычнай, ну, такога асяроддзя, калі Лукашенко был да гэта падпісаны, і калі ён, разумеючы к канцу размовы, разумеючы сваю эту сітуацыю, вот ён пастуруваў так, ну, сваім, можа быць, не ведаю, сялянскім розумам вот такім чынам выкраскацца, сказаць, што чо ж вы не запрасілі мяне? Конечно, гэта, ну, было, калі ўжо ведаючы, ён дагаварыў, што его ўжо не запрасілі, што ён не паехаў, ён не мог бы это сказаць там пазаўчора ці 3 дні назад, Пуцін бы сказаў, да прыязджай, да, тут уже не прыедзеш. І вот ён спрабуе, Лукашенко, адбіцца ад гэтага крымскага пытання вот такімі жартачкамі, такімі словамі пра братэрства, такімі, ну, каб все гэта перавесці в такую сферу рытарычнага і в сферу такога ідэалагічнага, што я всей душой за, але вот практычныя крокі все-таки я не хочу зрабіць тыя крокі, якія Масква все-таки патрабуе, патрабуюць і расійскія военные, расійскія прапагандысты, канчатковае без всяких оговорок прызнання Крыма расійскім з боку Менску, вот на гэта он не хоча пайсці, он разумее, что это адразу рэзкае адрубанне всего украінскага накірунку. Я уже не кажу про Захад, которым ему уже не ведаю там куды далей пагаршаць, але все-таки Украина гандлёвыя партнёры і все астатніе, і беларускі бітум, і Украина просто не зможа падтрымліваць эканамічныя адносіны пасля таго, як Лукашенко прызнае Крым. Валер, ці згодны вы з Віталём? Ну вот я гляжу, что есть комментарии, скажем, украинских выданий, что, ну, что принамсі Кремль будет интерпретовать это как признание. И, до речи, я вот почитал российские выдания на конт войсковой доктрины, и там некоторые российские войсковые эксперты пишут, что, ну, как бы важным элементом, важным пунктом вот этой войсковой интеграции является признание Беларусью российского суверенитета над Крымом. Ну вот Путин, как сказал Виталь, хотел поймать Лукашенко пастку, крымскую пастку. Он поймал? Юра, я только еще одну реплику забыл сказать. Да. Ну, вот, коли Путин бы имел бы дискуссию там по скайпу с кем-нибудь там, с представником не ведаю, Німеччыны, Польши кіраўніком, і говорил бы, вот я тут из Крыма, вот мы тут все, то гэта обязаны был бы говорить там канцлер Німеччыны, будучи там, что гэта Крым мы не признаем. Я не выключаю, что он бы не стал размовлять в таком. И он бы не стал размовлять, сменил бы размову в скайпе? Ну, я не ведаю. Гэта такі такого радыкальны крок, які нет, он бы просто адмовіўся загадзя ад сустрэчы в такім фармаце. Гэта может быть, Валер. Гэта может быть, да. Ну, ведаеце, Лукашенко, что называется, сам можа хацеў, каб яго неяк так лавілі. Бок злавіць у пастку можна заўсёды, але можна заўсёды выкруціцца. Тут як бы Беларусь трапіла ў гэтую пастку трохі раней, калі упісалася у геапалітычны канфлікт Расіі з Захадам пасля 9 жніўня 2020 года. Вось, дасюль до дня выбораў, до гэтых падзей драматычных, калі ў Беларусі здарыўся пратэст, Беларусь займала пазіцыю нейтралітэта ў канфлікце паміж Расіяй і Захадам, і Расіяй і Украінай, і спрабавала
дэманстраваць ролю некага мадэратара ў гэтым канфлікце. Але пасля таго, як Лукашенко аб'явіў, што Захад арганізаваў каляровую рэвалюцыю ў Беларусі, далучыўся да Расіі ў гэтым канфлікце з Захадам, ну, у прынцыпе, у Лукашэнкі не засталося варыянтаў, як так ці інакш падтрымаць Расію і ў канфлікце з Украінай. Што фактычна і здарылася. Лукашенко падтрымаў Расію па пытанню Донбаса, дзе сказаў, што расійскія прапановы маюць рацыю, а украінскія не маюць. Лукашенко аб'явіў, што фарміруецца з поўдня украінскі фронт, і для гэтага трэба расійская зброя на тэрыторыі Беларусі. І фактычна адзінае пытанне, па якім Лукашенко пакуль не саступіў, это пытанне Крыма. Ну і вось цяпер я згодзін з Цыганковым, што гэта такі сімулякр прызнання Крыма. Гэта не поўнае прызнанне Крыма, гэта спосаб як бы такім чынам, хітрым ходам адкруціцца ад рэальнага прызнання Крыма. Тут і размовы, што мы можам арганізаваць авіярэйсы Белавіа ў Крым. Вось тут і вітанне грамадзян Крыма з днём народнага адзінства. Ну, але гэта не ёсць яшчэ фармальна аб'яўленне прызнання Крыма расійскай тэрыторыі. Ну, вось такі хітры спосаб ухіліцца ад абсалютна яснага, канкрэтнага і зразумелага прызнання Крыма расійскай тэрыторыі. Ухіліцца ад непазбежнасці, да. Яшчэ адзін сюжэт, мне здаецца, вельмі цікавы, который так крышачку за кадрам застаўся. Але я крыху прыгадаю перад гісторыю, што калі Лукашенко быў у Маскве, у Крамлі, у верасні, то ён сказаў, што вот гэтыя дамовы, 28 праграмаў, яны прадугледжваюць роўныя ўмовы гаспадарання. Вельмі проста, ясна, он тады это сфармуляваў. Тады Путін не сказаў, да, безумоўна, будуць агульныя ўмовы, будуць цэны на газ там, як для Смаленскай вобласці. Так гэта і сёння. Путін, калі выкладаў сваю пазіцыю, сказаў, ну так для Беларусі ж цэны шмат разоў менш, чым для Европы. Маўляў, цаніце гэта. А гаспадар Мішустін, прэм'ер Расіі, сказаў, што мяркуецца пэўнае ўзгадненне, пэўная гарманізацыя, пэўная, вот як ён сказаў, паэтапна будуць створаны адзіныя рынкі нафты, газа, электраэнергіі ў 22-м годзе, а ў 23-м, калі адпаведная згода будзе дапаўненне да вось цяперашніх праграмаў. І яшчэ Путін, калі на гэтую тэму казаў, сказаў, што вот гэтыя пытанні рынкаў нафты, газу выклікаюць і спрэчкі, і жаркія дыскусіі. Так ці трэба разумець это так, што насамрэч это пытанне не ўзгодна? Для Беларусі, як яго фармуляваў Лукашенко, оно цэнтральнае. А Расія, вот Путін распавядае пра спрэчкі, пра гарачыя дыскусіі. Так все думалі, што яны скончаны падпісаннем гэтых 28 праграмаў. А оказывается, што нет, Валер? Ну так, гэта даўняе пытанне, гэта пытанне яшчэ 19-го года, калі ішлі перамовы пра 31 дарожную мапу, і тады пазіцыі бакоў былі розныя. Расія ставіла пытанне так: спачатку падпісваем дакументы аб эканамічнай інтэграцыі, аб уніфікацыі макраэканамічнай палітыкі, эканамічнага заканадаўства, ну а потым будзем на гэтай падставе вырашаць пытанне пра пастаўкі ў Беларусь энергарэсурсаў па ўнутрарасійскім цэнам. А пазіцыя Беларусі была зусім іншая. Спачатку Беларусь атрымоўвае энергарэсурсы па ўнутрарасійскім цэнам, і толькі потым вось гэтыя дарожныя мапы. У прынцыпе, на гэтым пытанні
бакі спатыкнуліся, там, правда, яшчэ была 31-я карта, но але важное было вот гэтае пытанне. Ну, а цяпер фактычна ўсё тое засталося. Фактычна, ну, Россия даціснула Беларусь падпісаць гэтыя 28 саюзных праграм пры падвісшым пытанні пра роўныя цэны. Вось. Ну, тут не зусім як бы так, як было ў 19-м годзе. Спрэчныя пытанні, асабліва палітычныя пытанні, пытанні наднацыянальных органаў просто вынесены за дужкі, наколькі я разумею, гэтых праграм. Дарэчы, якія так і не надрукаваны, і змест іх дасюль невядомы. Ну, але сапраўды пытанне пра роўныя цэны, пра пастаўкі Беларусі прадукцыі нафтавай, газавай, нафты і газа па ўнутрырасійскім цэнам так і не вырашана, яно адсоўваецца на непэўны тэрмін. Гэта так і ёсць. Віталь, ну вот спадар Мішустін сказаў, што як бы ў развіццё гэтага пакету падпісанага 28 праграмаў трэба прыняць яшчэ 400 актаў нейкіх законаў, падзаконных актаў. Ну і вот плюс да таго тое, пра што вот я зараз пытаўся Валера, што пытанне, якое для Беларусі дэкларавалася як самае галоўнае, гэта роўныя цэны, яно вот адкладаецца. Так вот ці не атрымаецца так, што насамрэч вот это сённяшняе ганаровае такое ўрачыстае падпісанне можа не значыць просто нічога. Вот это 400 пагадненняў, будзе такая працягвацца вязкая дыскусія, а мы ж хотим вот так, а мы хотим эдак, а мы вам этого не дадим, у нас дыскусіі таксама ідуць. І ў выніку як бы это все будзе просто спущено на тормозах. Вот вы выключаете такі сцэнар? Не, як я казаў в адказе на першае пытанне, вот менавіта в тактычным сэнсе гэтае пагадненне, мне не падаюцца нейкімі радыкальна новымі, якія зменяць там эканамічную палітыку, зменяць адносіны, адменяць все спрэчкі. Бо Расія, калі казаць канкрэтна пра газ і нафту, 100 разоў пацвярджала, што гэта вось асаблівыя прадукты, газ і нафта, якія не будуць падпадаць пад все гэтыя пагадненні пра роўныя цэны, пра роўныя умовы гаспадарання. Гэта і натуральна з боку Расіі, паколькі гэта такая дзяржава, якая экспартна, прадае свае рэсурсы. Вось Беларусь, наадварот, гэтыя рэсурсы атрымлівае, гэтыя інтарэсы заўсёды будуць не спалучацца. Яны не могуць быць в адным эканамічным, скажем, нейкім такім гарманічным хаўрусе. Заўсёды тут будзе барацьба. Вось. І як Расія можа прадаваць там Беларусі танней, чым нават там ёй было выгодна прадаць на іншых рынках. Таму ніколі такого не будзе, мне здаецца. Мы абмяркоўваем гэту тэму колькі гадоў, і калісьці я казаў, можа гадоў 15 таму, што ніколі не будзе роўных цэн для Беларусі і Расіі, пакуль Беларусь хаця б дэ-факта будзе незалежнай краінай. Вот на дадзены момант мой прагноз у этом сэнсе пацвярджаецца, і просто это нелагічна, каб вот такое ўжо, гэта можа быць сапраўды як нейкая апошняя саступка Расіі за нейкія апошнія палітычныя саступкі, якія она можа за гэта патрабаваць. Яна можа пайсці на такія эканамічныя страты. Але пакуль яна не бачыць неабходнасці ісці на такія эканамічныя страты, дзеля чаго? Дзеля таго, што фармальна падпісалі вот гэтыя пагадненні. Так што паўторымся, што з пункту гледжання того, что там все пропало и там сдал суверенитет, этого, конечно, нема. Не то, что там Лукашенко оборонца белорусского суверенитета, и он сдае по кавалочках постоянно все годы своего фактично кіравання, вось, и в отказ на пэўную палітычную падтрымку, калі в 2020 годзе, альбо в отказ на эканамічныя, на нейкія, значыць, доброты, як это было в 90-е, в нулевые гады. Вось, але гэта тут гандаль пастаянна ідзе, але ён вельмі пільна сочыць, каб не аддаць то, што можа, скажем, перашкодзіць, спыніць яго ўладу. В гэтым сэнсе нават аддача ў рукі Масквы эканамічнай палітыкі, там падаткі, банкаўская сфера,
ніхто ж не заикается там про агульны рубель, про агульную валюту. Я думаю, с податками, с агульными все это будет так само. Ну, там податки это как бы форма, то есть это однольковые ставки, но это не то, что Беларусь свои податки будет отдавать России, ці нават некий агульный бюджет. Ну так. І нават гарманізацыя, вот зараз яны заговорили про то, что повышать трэба для беларусаў, что этот, ну, так званы, як он называется, плоскі падатак, які беларусы плацяць 13% уже неправильно, трэба прагрэсіўны, паколькі бюджэце няма грошай. Ну, карацей, я не думаю, что тут будзе некая, ну, арыентацыя на Москву в эканамічнай палітыцы. Добра, дзякуй вялікі Валер, дзякуй вялікі Віталь. Мы так, што называецца з колаў гэта ўсё прааналізавалі. Я думаю, што тое, што сёння прагучала на гэтым самым савеце, яшчэ будзе аналізавацца, але пакуль высновы такія. І як будуць развівацца двухбаковыя адносіны далей, за гэтым нашы гледачы могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабоды. Всяго